Да кіравання дапускаюцца асобы з ампутацыяй ніжняй канечнасці пры ўмове выкарыстання пратэза. Рашэнне пацвярджае урачэбна-кансультацыйная камісія. Адначасова ў пералік дадалі аднаразовы сутаргавы прыступ і ўжыванне псіхаактыўных рэчываў. Для такіх выпадкаў прадугледжаны штоквартальныя агляды і штогадовае пераасведчанне. Дапушэнне па заключэнні урачэбнай камісіі і ўрача-псіхіятра-нарколага. З процівапаказанняў выключана цяжарнасць. Не з'яўляецца абсалютнай перашкодай кардыостымулятор. Стало возможным данным постановлением допуск к управлению механическими транспортными средствами водителей, которые управляют категориями С и Д, которым выполнена по показаниям имплантация кардиостимулятора. Ранее 94-м постановлением это входило в абсолютное противопоказание. Все наши решения принимаются при выполнении определенных условий, которые указаны в данном постановлении, и в отсутствии осложнений. Змены дазволяць вяртаць да прафесійнай дзейнасці вадзіцеляў пасля перанесеных захворванняў сардэчна-сасудзістай сістэмы і траўмаў, не прымушаючы іх мяняць працу. Адначасова ўзмоцнены кантроль за асобамі з эпізадычным ужываннем псіхаактыўных рэчываў і сутаргавымі станамі. Гэта накіравана на павышэнне бяспекі дарожнага руху.